Узлюбленыя парафіяне, паважаныя жыхары горада Жодзіна, дарагія сябры, знаёмыя. Чарговы раз мы святкуем Божае нараджэнне. Дакранаемся таямніцы Божай любові, у якой Сын Божы становіцца адным з нас. У віншаваннях гэтага году не магу не дакрануцца падзеі, якая рэзанансна кранулася сэрцаў многіх. Это клінічная смерць адной нашай парафіянкі, якая, пабываўшы на тым свеце, сустрэла Марыю, тую, якая нарадзіла Езуса Хрыста. Са слоў жанчыны, якая перажыла клінічную смерць, яна была у цемры, блукала ў гэтай цемры, пачала клікаць сваіх памерлых, маму, бабушку, бо была навучаная, што памерлыя выходзяць на сустрэчу тым, хто заканчвае свой зямны шлях. Аднак ніхто яе не сустракаў і ніхто не адклікаўся. І тады жанчына пачала з глыбокім прагненнем маліцца малітву «Вітай, Марыя». І адразу з'явілася Маці Божая. Адметным з'яўляецца тое, што Марыя з'явілася толькі тады, калі гэтая жанчына пачала яе клікаць. А колькі людзей адыходзіць да вечнасці, не веручы ў Бога. Паміраючы адыходзяць да вечнасці, але не сустракаюць Бога, бо нават не ведаюць, каго клікаць. Са слоў жанчыны «Марыя, Бог» чуюць усе нашы малітвы, і ніводная з іх не забытая. Дарэчы, гэта таксама згодна з навучаннем каталіцкага касцёла. У момант, калі парафіянка размаўляла з Марыяй, яна чула малітвы тых, хто за яе маліўся. А што з тымі, хто не моліцца і не жыве прыказаннямі Бога? Марыя са здзіўленнем прамовіла: «Чаму людзі не размаўляюць з Богом, са мною? Мы ж іх чуем. Чаму многія жывуць так, як быццам бы на зямлі жыць будуць вечна? Гэта ж часовае жыццё». Са слоў нашай парафіянкі, Марыя была поўная здзіўлення. Вельмі хочацца, каб гэтыя словы прачыталі многія, пачулі многія, асабліва тыя, хто сёння адкідвае веру ў Бога і пагарджае яго прыказаннямі, бо у Бога нічога не забытае, і з кожнага учынку трэба будзе здаць справаздачу. Пакуль што пра гэтую справу з Марыяй я распавядаю сам, кустар санктуарыя Маці Божай Фацімскай у горадзе Жодзіна, бо наша парафіянка не можа яшчэ размаўляць і стан яе здароўя складаны. Чакаю таго дня, калі яна сама раскажа пра гэтае падарожжа на той свет. Узлюбленыя парафіяне, людзі добрай волі, у нараджэнні Хрыста мы таксама бачым яго смерць і з мёртвых паўстанне. Бог запрашае удзельнічаць у нябеснай радасці, і гэтае запрашэнне скіраванае Богам да кожнага з нас. Давайте дазволім Хрысту быць не чужым для нас. Прымем нараджэнне Хрыста як асабістае запрашэнне Бога да глыбокіх адносінаў з ім. Узнагародай за гэта будзе сустрэча з Хрыстом на другім свеце і запрашэнне да прабывання ў радасці вечнай. Ад шчырага сэрца жадаю вам вясёлых святаў Божага нараджэння.